Długie noce. Autopromocja. Nasze radio wnet wyrusza na wakacje. Tym razem odwiedzimy całą Polskę. Jeśli uważają Państwo, że są miejsca, ludzie albo wydarzenia, o których powinniśmy opowiedzieć, proszę napisać na wakacje@wnet.fm. Do usłyszenia wnet. To była autopromocja. Літаратурныя ночы з Васілём. І сапраўды, сёння ізноў літаратурныя ночы. Ночы ў Варшаве лагодныя, цёплыя, файныя. Людзей шмат, все радуюцца, весяляцца. У нас на радыё таксама тут все ў такім святочным настроі, і тут, і там. Ніхто не хоча разыходзіцца. І мы са спадарняй Аленай. Прывітанне, спадарня Алена. Вітаю ўсіх. І мы вельмі радыя тут быць, таму што мы распачынаем другую серыю нашага радыё-эпаса, прысвечанага аднаму з самых папулярных беларускіх пісьменнікаў 20-го стагоддзя Янкі Маўру. Гэта выдатны чалавек. Яго жыццё проста яскравым чынам паказвае, што ніколі не позна што-небудзь мяняць. Мяняць у сваім жыцці. Ніколі не позна стаць зоркай у тым ці іншым, у той ці іншай прафесіі, якую ты выбраў. Ну вось ён, напрыклад, яму 43 гады. 43-гадовы Іван Фёдараў, а гэта сапраўднае імя нашага героя. Сціплы менскі настаўнік геаграфіі і гісторыі, які ніколі не думаў, што штосьці яго зменіцца, і вось яго нечакана запрашае да сябе сам Зміцер Жылуновіч. Можа быць, не ўсе нашыя радыёслухачы ведаюць, хто такі Зміцер Жылуновіч, а калі чулі пра яго, дык не ўсведамляюць всю яго магутнасць, всю яго важнасць для нашай культуры. Таму дазволю сабе пару словаў сказаць пра гэтага цудоўнага чалавека. Гэта быў адзін з самых унікальных і знаных беларускіх культурніцкіх і дзяржаўных дзеячоў таго часу. Гэты чалавек быў адзін са стваральнікаў Беларускай Савецкай Рэспублікі, і ў канцы 1919 года ён і стварыў, можна сказаць, наперакор бальшавікам, выбіў у бальшавікоў права беларусаў мець уласную рэспубліку. Ён арганізаваў на пачатку 20-х гадоў друкаванне беларускіх падручнікаў, мастацкай літаратуры у Берліне, таму што у нас у гэты час былі, конечно, друкарні, але яны былі не падрыхтаваныя для такой вялікай колькасці беларускай прадукцыі. Ён узначаліў наша дзяржаўнае выдавецтва, і ён быў зацікавлены ў тым, каб у нас была яркая, файная, шыкоўная літаратура, дзякуючы яму многія маладыя беларускія пісьменнікі набылі сваю зорнасць, ввогуле сталі нашымі ў будучым класікамі. І вось гэты чалавек запрашае самага звычайнага настаўніка Івана Фёдарова да сябе. Чаго ён хацеў, цікава? Вы хацелі мяне бачыць, Зміцер Фёдаравіч? Так. Я чуў пра вас, шмат цікавага чуў. Ведаеце, вы так займальна расказваеце сваім вучням пра розныя экзатычнасці, што да вас, я ведаю, у клас ходзяць все першакласнікі і дзевяцікласнікі, нават два было 11-класнікі, такі вы цікавы. Дзякуй вялікі, мне здаецца, вы перабольшваеце. Не, я ніколі нічога не перабольшваю. Я чалавек фактаў. Скажыце, калі ласка, дарэчы, ці падабаецца вам сучасная беларуская літаратура? Ну так, у нас шмат поспехаў. Шмат поспехаў, так? Ведаеце, а вось я магу сказаць, што, можа быць, поспехаў у нас і шмат, але нашым юнакам і дзяўчатам няма чаго чытаць. Вот подумайте самі, колькі можна пісаць пра грамадзянскую вайну, пра вёску, пра кепскіх паноў, пра дурных папоў, пра бедных сялян. Моладзь ад нас пачынае адварочвацца. І гэта мне ўяўляецца, што гэта вялікая праблема. Дык, а чым я магу дапамагчы? Ну як, чым вы можете дапамагчы? Вы станеце ратаўніком нашай літаратуры. Вы пачнеце пісаць і здзівіце наша чытача. Вы станеце нашым Фенемор Куперам, Луі Бусінарам і Жулем Вернам, прытым станеце адначасова імі ўсімі. Але ж я ніколі нічога не пісаў, я не пісьменнік. Лухта! Іван Фёдараў, можа, нічога і не пісаў, Іван Фёдараў, мо і не пісьменнік, але ў наш час вялікіх магчымасцяў, час цудаў, з'явіцца яшчэ адзін цуд. Вось былі вы Іванам Фёдаравым, а цяпер станеце пам-барам-барам-пам-пам Янкам Маўрам, а? Янкам Маўрам?
Ну, а чым кепска? Тут ёсць нешта роднае, напрыклад, імя Янка, так? І разам з тым экзатычнае Маур, а? Чытача трэба інтрыгаваць ужо пачынаючы з псеўданіму. Чакаю праз паўгады новы унікальны экзатычны твор для нашага юнага чытача. Ашаламіце нас, напішыце тое, чаго яшчэ ў нас не было. І наш герой, наш цяпер уже Янка Маур пайшоў цалкам ашаламлённы, пайшоў цалкам здзіўлены, і настрой яго быў такі, што яму хацелася стварыць нешта пафаснае, нешта шыкоўнае, нешта такое, чаго не было, нешта такое па настрою, як, напрыклад, ствараў свой час Пётр Чайкоўскі. І зараз вы пачуеце знакаміты канцэрт нумар 1 для фартэпіяна з аркестрам. Пётр Ілліч Чайкоўскі. Канцэрт нумар 1 для фартэпіяна з аркестрам. Ведаеце, Янка Маур вельмі любіў гэты твор. Твор гэты быў напісаны зімою з 1874 па 75 год, і цяпер ужо ён, можна сказаць, папсовы, традыцыйны, кожны піяніст яго выконвае. Але тады, калі Чайкоўскі ўпершыню яго выканаў у 75 годзе, то
яго мала хто ўспрыняў. Напрыклад, знакаміты піяніст Нікалай Рубінштейн сказаў, што гэта немагчыма іграць, ты павінен усё перапісаць, гэта жах, гэта твой самы горшы твор. Яго не зразумелі, гэты твор быў занадта новым, занадта свежым, занадта авангардным, і першыя, хто яго зразумелі, гэта амерыканцы. У Бостоне яго упершыню выканаў адзін нямецкі піяніст, і тады ён займеў з 1876 года вялікі поспех. Спярша ў Амерыцы, пасля ў Еўропе, а пасля ўсюды. Янка Маур марыў пра такі ж поспех. Ён хацеў нечым здзівіць, ашаламіць, нешта напісаць такое, што яшчэ ніхто не пісаў беларускай літаратуры. Але пра што пісаць? Чым здзіўляць? З чаго пачынаць? Мабыць, трэба пачынаць з самага пачатку. І вось, у лістападзе 1926 года на старонках першага беларускага дзіцячага савецкага часопіса «Беларускі піонер» пачынае друкавацца аповесць «Чалавек ідзе». Гэта і сапраўды была нечаканая рэч. У той час, калі многія беларускія пісьменнікі стваралі творы для моладзі, дзе былі сучасныя камсамольскія тэмы, рознае такое вось, нейкія такія дрындушкі, які ўжо чытачу надакучылі, раптам з'явіўся твор пра дагістарычныя часы, дзе было царства экзатычных звяроў, дзейнічалі вулканы, расліннасць здзівіла сваёй разнастайнасцю. І вось на палянцы з'яўляюцца першыя людзі. Яны яшчэ былі падобныя больш да малпаў. Яны не ўмеюць смяяцца, не ўмеюць бараніцца, не маюць зброі, цалкам безабаронныя, не ведаюць нават як распаліць агонь, не могуць абараніць не толькі сябе, але і бліжняга свайго. Янка Маур паказвае на пачатку серыю жудасных сцэн, дзе чалавек нішто ў параўнанні з тым самым насарогам, які можа знішчыць маму і дзіцятку. Але у гэтым племені пачынаюць з'яўляцца першыя здольныя асобы. І гэта падлеткі, гэта моладзь. І адзін з іх Ра, такое яго імя, Ра. І вось у адным з эпізодаў мы бачым, як гэты Ра упершыню выкарыстоўвае зброю. Нашага героя ледзьве не укусіла змяя, і вось што пра гэта піша Янка Маур. І вось адбыўся новы, найвялікшы крок чалавецтва. Ра падскочыў да змяі і свядома падняў кій, каб яе ўдарыць. Ён трапіў ёй па галаве. Закруцілася змяя, зашипела так, што раз палохаўся і адбег назад. Але ўбачыўшы, што яна не гоніцца за ім, а круціцца на месцы, ён зноў падышоў і пачаў біць. На гэта здарэнне ўсе старэйшыя звярнулі ўвагу. Так, усе старэйшыя звярнулі ўвагу. І ўжо праз некалькі дзён не адзін Ра, але ўсё племя пачало актыўна выкарыстоўваць палкі, косці, каб абараніць сябе і сваіх дзяцей. Аднаго разу апаўдні людзі ляжалі ў цяньку і назіралі, як 6гадовы хлопчык гуляў ля вады. Раптам з'явілася галава кракадзіла і, разяўшы пашшу, пасунулася да дзіцяці. Мігам ускочыла некалькі людзей са сваімі кіямі-касцямі, падбегла да вады ў самы апошні момант і аглушыла кракадзіла 3 добрымі ударамі па галаве. Завярцелася гадзіна і ледзь кратаючыся папаўзла назад. Крык задавальнення вырваўся з усіх грудзей. Нешта падобнае да усмешкі з'явілася на тварах, і многа гукаў слоў вырвалася з іх вуснаў. Цяпер ужо чалавек ведаў, што такое зброя. Зброя. А затым ужо пад канец гэтай вострасюжэтнай аповесці чалавек ужо навучыўся не толькі абараняцца і абараняць сябе, але разводзіць агонь, смажыць мяса, варыць яго, дзейнічаць дружна, калі ёсць нейкая небяспека. І калі ў пачатку гэта твору, в адным з эпізодаў, адзін шаблязубы тыгр выганяе нашых герояў з пячоры, і яны не могуць нічога ему зрабіць, яны ўцякаюць, то ў канцы ўжо яны праганяюць гэтага тыгра з пячоры, таму што ў іх ёсць зброя, у іх ёсць агонь, і тыгр уцякае, як маленькі коцік, сказаўшы толькі мяу, і ўсё. І чалавек у канцы выходзіць самым сапраўдным пераможцам.
Гэтая аповесць друкавалася ў беларускім піянеры з лістапада 26 года па красавік 1927. І ў тым жа 27-м аповесць выходзіць асобнай кнігай. Першая кніга Янкі Маўра. Першая кніга і адразу ж велізарны поспех. Усе былі ў захапленні. Для дзяцей гэта была проста унікальная прыгодніцкая гісторыя. Для інтэлігенцыі ж гэта была метафора. Метафора станаўлення беларускага народа, які гатовы ўжо людзьмі звацца і абараняць сваю годнасць ад любых метафарычных шаблязубых тыграў. З 27 года пачынаецца зорны час Янкі Маўра. Менавіта ў гэты год выходзяць яго класічныя апавяданні, такія як «Слёзы Тубі», «Незвычайная прынада», «Звяры на караблі». Янка Маўр становіцца сапраўдным каралём прыгодніцкай прозы. Настрой у яго натхнёны, настрой у яго такі, што хочацца тварыць. І проста тоесная ягонаму натхнёнаму настрою зараз будзе музыка Жоржа Дельрю, «Le Grand Choral», написанная для фильма Франсуа Труфо «Американская ночь». Слухаем. Гучала натхнёная музыка Жоржа Дельрю, напісаная адмыслова для фільма «Американская ноч». Ёсць шмат што падобнага у плане настрою з тым, што стварыў Янка Маўр. У Янкі Маўра чалавек ідзе, проста меў вялікі поспех. Янка Маўр адразу стаў каралём нашай прыгодніцкай прозы. Фільм «Американская ноч» — это быў самы вялікі поспех рэжысёра Франсуа Труфо, за які ён атрымаў нават Оскар. І многія рэжысёры ад Біллі Уайлдера да Стывена Спілберга казалі, што гэта іх адзін з самых любімых фільмаў. А «Чалавек ідзе» была адной з самых любімых кніжак у самых розных чытачоў. І ў чытачоў, якія жылі 100 гадоў таму назад, і ў сённяшніх дзетак, маіх вучняў, многія пяцікласнікі, шестикласнікі кажуць, што «Чалавек ідзе» гэта лепшая кніга, якую яны чыталі. Дык вось, у 1927 годзе Янка Маўр піша свае класічныя апавяданні. І яны, што самае цікавае,
якія маюць жанр хоррор, жаха. Ён упершыню стварае для дзяцей, вогуле упершыню сусветнай літаратуры, такія страшыкі. Я уже назваў. Гэта былі слёзы Тубі, звяры на караблі, незвычайная прынада. Да іх можна дадаць выдатнае апавяданне, якое нідзе не выходзіла апроч часопіса «Беларускі піянер». Дык вось, апавяданне «Помста кошкі». У гэтых творах пануе жорсткі свет дарослых. Тут ёсць няшчасныя дзеці, асуджаныя на пагібель. І звяры. Гэтыя звяры ў сваёй помслівай лютасці не ведаюць межаў. Калі чытаеш, напрыклад, апавяданне «Слёзы Тубі», узнікае адчуванне, быццам бы перад намі кадры са славутага фільма, ужо згадана мной Стывена Спілберга, фільма «Сківіцы». Зараз спадарня Алена прачытае гэтыя урыўкі, я чытаць не магу, для мяне яны занадта жудасныя, а спадарня Алена іх любіць. Зірнуў Тубі. Кіруецца да яго ўжо сапраўднае страшыдла. Рыбіна метраў 4 даўжыні са страшэнным ротам, пастаўленым неяк упоперак пад галавой, з вялікімі мігаючымі вачыма. У расчыненым роце відаць велізарныя зубы. Гэта і быў той самы страшны вораг акула, супраць якой і бралі людзі кінжалы. Кінуўся Тубі ў адзін бок, кінуўся ў другі, паказаўся ўжо над вадой, але жудасны крык, хруснулі косці. Тубі загінуў. Не прайшло ёй дарма гэтае злачынства. Загінула і яна. Пацягнулі яе да берагу, разрэзалі ёй горла і бруха, і там знайшлі беднага Тубі. Стаіць, галосіць матка над кавалкамі свайго сына. І пакуль матка галосіць над кавалкамі свайго сына і плач яшчэ не сышоў, у Янкі Маўра нараджаецца новае апавяданне «Незвычайная прынада». Там садысты паляўнічыя прывязваюць хлопчыка да пальмы. Каб прываблены гэтым хлопчыкам кракадзіл вылез на бераг, падпоўз да гэтага беднага хлопчыка, і каб гэтыя нашы умельцы паляўнічыя адразу б спрытна падстрэлілі беднага кракадзіла. Тое, як апісвае гэта Янка Маўр, можа ўпрыгожыць любую класічную стужку жахаў, напрыклад, фільмы Тоуба Хупера, які двойчы здымаў фільмы пра кракадзілаў. Кракадзіл, відаць, ужо заўважыў яго і асцярожна пачаў набліжацца да берага. Хлопчык убачыў страшыдла, закрычаў, кінуўся бегчы, але вяроўка затрымала яго, і ён паваліўся на зямлю. Настаў самы жудасны момант. Няшчасны хлопчык ірваўся, дрыгаў ногой і крычаў, а кракадзіл падпаўзаў. Вось ужо 2 стрэльбы добра нацэліліся, але раптам побач раздаўся нейкі рык. Паляўнічыя мімаволі азірнуліся, а тым часам кракадзіл ухапіў хлопчыка за нагу і пацягнуў у ваду. Тады толькі раздаліся 2 стрэлы. Зноў 2. Кракадзіл задрыгаў целам і забіўся, і зрабіўся нерухомы. З нагою хлопчыка у роце. Можна сказаць, што і забіўся. Гэта быў сапраўдны кракадзілаў суіцыд, схапіць нагу хлопчыка і затым самому памерці. Вось такая вось трагедыя. І ведаеце што? І слёзы Тубі, і незвычайная прынада, якія неаднаразова перавыдаваліся, у 30-е гады, калі яны выходзілі асобнымі кнігамі, па-новаму ўспрымаліся. У той трагічны час, калі ўжо існавалі сталінскія рэпрэсіі, калі кожную ноч любы чалавек баяўся, што да яго прыйдуць. Дык вось, у гэты час гэтыя творы ўспрымаліся не проста як замалёўкі жыцця бедных тубыльцаў і крывавых капіталістаў, не. Прывязаны хлопчык з аповесці з апавядання «Незвычайная прынада», які не можа ўцячы ад кракадзіла, ён у гэты час уяўляўся яскравай метафарай безабароннай запалоханай інтэлігенцыі 30-х гадоў. Сучаснікі Маўра атаясамлівалі сябе з бедным Тубі, які ў любое імгненне можа быць знішчаны акулай, і гэта была зусім не акула капіталізму, а больш страшная пачвара. Але пакуль на дварэ ў нас 1927 год, Янка Маўр і ўсе яго прыхільнікі нават думаць не думалі пра тое, што праз 3 гады краіна будзе патанаць у рэпрэсіях. Пакуль што яго хорар-творы ўспрымаюцца проста як такія бяскрыўдныя страшыкі, якія так любяць дзеці.
І нездарма ж, калі ў тагачасных юных чытачоў пыталі, што ім найбольш падабаецца ў творах Янкі Маўра, дык многія захоплена адказвалі: А падабаецца, як у слёзах тубе акула з'ела хлопчыка. вось, альбо А падабаецца, як у помсце кошкі кошка адпомсціла злому фермеру, які забіў яе кацянятак і перагрэзла яму горла, калі той спаў. альбо А мне падабаецца, як дзікія жывёлы ў апавяданні «Звяры на караблі» вырваліся з клетак, у якіх іх перавозілі на лайнеры з адной краіны ў другую і пачалі нападаць на пасажыраў, што да гэтага з іх смяяліся. Вось што на самай справе падабалася дзецям. Всю гэту інфармацыю я ўзяў з артыкула Эдуарда Голубка, які пісаў вялікі такі артыкул у 30-м годзе пра Янку Маўра, і там менавіта прыводзіў гэныя цытаты. Дык вось, крытыка не вельмі ухваляла тое, што дзеці не цэняць вонкавае антыбуржуазнае гучанне гэтых твораў, а захапляюцца менавіта іх крывавасцю. Але Янку Маўру гэта мала хвалявала. Нашага героя раздражняла іншае. Яго раздражняла тое, што яго называлі толькі дзіцячым пісьменнікам. Мяне памылкова залічваюць у кагорту дзіцячых творцаў. А як жа так? Вы ж пішаце менавіта для школьнікаў? Ну, хіба вы не ведаеце, што ў наш час з такой пільнай ідэалагічнай цэнзурай дзіцячая літаратура – гэта тая выратоўчая ніша, дзе ёсць шанец творча захавацца. Думаю, мной бы захапляліся не толькі дзеці. А хто яшчэ? Ну, напрыклад, дадаісты і авангардысты. Дадаісты і авангардысты? Вы сур'ёзна? А ўспомні серыю маіх апавяданняў «Недарэчныя гісторыі», якія былі апублікаваны ў беларускім піонеры 27-го года ў чэрвеньскім 12-м нумары. У мяне там дзеянне адбываецца па кінематаграфічнаму прынцыпу адваротнай здымкі, калі плёнка як бы пракручваецца ў супрацьлеглым парадку. Вось паслухай. На рынку стаіць воз, і вясковы дзядзька нібы прадае бараніну. Затым падпрагае коня, загортвае на возе барана, садзіцца і рухае коня назад. Сям'я ўжо стаяла на падворку і чакала. Распраглі коня, узялі барана, палажылі на зямлю, прынеслі вантробы і пачалі пхаць у сярэдзіну барана. Правялі ножом па жываце, і ён зросся. Потым узялі скуру, прыладзілі яе да галавы і разам з ёю прыстасавалі да барана. Баран слаба задрыгаў нагамі, ажыў і пабег. О! А некаторыя мае творы не саступаюць паводле сваёй нервовай экзальтаванасці і прозе Дастаеўскага. Это які вы маеце на ўвазе? Ну, да хаця бы асобныя мясціны з рамана «Амок». Поінгао пачаў трэсціся. Вочы заблішчалі, ажывіліся, але ў іх была адна толькі дзікая злосць. На губах з'явілася пена. Нарэшце ён ускочыў і пачаў азірацца. Потым схапіў са сцяны кінжал і выскачыў з хаты. Размахваючы ножом, ён кінуўся на першага сустрэчнага. Той зваліўся. Зваліў адну жанчыну, якая ішла з вадою. Яна была забіта на смерць. Так, гэта праўда. Многім вашым героям, як і некаторым з нас, уласцівы падобныя прыступы гневу, калі хочацца выскачыць на вуліцу, пакрышыць усіх на капусту, разадраць на шматкі. Але ж вы ж сам не такі, вы ж у рэальнасці вясёлы чалавек. Ты думаеш? Вядома. Вядома, Янка Маўр быў вядомы сваімі жартамі. Ён жартаваў над сваімі сябрамі, прыяцелямі, калегамі, звычайнымі наведнікамі. Напрыклад, ідзе да яго ў кватэру за новым апавяданнем галоўны рэдактар беларускага піонера Алесь Якімовіч. Ідзе, падымаецца па сходах, хоча пазваніць у дзверы, а дзверы адчыняюцца. У кватэры нікога няма. Цемра, калідор у поўным змроку. Алесь Якімовіч ідзе па калідоры, гукае: «Гэй, Янка, ты тут? Хто-небудзь ёсць?» Поўнае маўчанне. Ён праходзіць некалькі метраў, і раптам аднекуль здалёк чуецца сіпенне. Што гэта можа быць?
И тут з пакоя, з кабінета Янкі Маура выпаўзае, не, просто з'яўляецца каралавы аспід. Ён пагрозліва выгінаецца, набліжаецца да напалоханага Якімовіча, рухаецца змяя марудная, як быццам бы хоча загіпнатызаваць беднага Якімовіча. І яна рухаецца не на зямлі, а просто як бы ў чорным паветры. Якімовіч адступае. У яго міжволі вырываецца крык «Мама!» Не дапаможа табе, мама. Якімовіч гатовы ўжо ўцячы, гатовы не ведаючы, што зрабіць. І раптам гэтую цацку мне прывезлі прыхільнікі з вострава Ява. Мясцовыя жыхары былі ўдзячны, што ў рамане «Амок» я паказваў іх барацьбу за незалежнасць. Праўда, гэта цацка, пытаўся Якімовіч у Янкі Маура, які выскачыў з кабінета радасны, і ў руках у яго быў той самы каралавы аспід. Гэта была сапраўдная цацка, зробленая з дрэва, дробныя кавалачкі дрэва, размаляваныя яркім колерам і знітаваныя дротам, на адлегласці сапраўды выглядалі як жывая змяя, якая выгіналася. А Янка Маур мог выдатна імітаваць любое сіпенне, шыпенне. Вось ён гэта выдатна ўмеў, бо цудоўна разбіраўся ў жывёлах. Вось, пазней сын Янкі Маура сканструяваў у яго кабінеце яшчэ і адмысловае крэсла, на якое наш герой любіў усаджваць найбольш пыхлівых, пафасных гасцей. Як толькі такі госць сядаў гэтае крэсла, прымаў выгодную паставу, Янка Маур сядаў у сваё крэсла, вось, і незаўважна ўключаў кнопачку, якая была ў яго пад сталом. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, крэсла пачало трусіцца. Мала таго, бедны госць адчуваў, што адчуваў невялічкі удары току. О, божачкі ты мой, некаторыя капараны уцякалі з кабінету пад гучны смех гаспадара кватэры. Словом, было вельмі весела. Было вельмі весела. Праўда, некаторыя так крыўдзіліся, што больш з Маурам не віталіся, а іншыя разумелі ягоную вясёлую дзіцячую натуру, што без гэтага ніяк. Вось, Маур быў вясёлы, Маур быў радасны. Маура быў тады настрой такі, як у кампазіцыі Раймона Лефевра, напісаная да фільма «Le Gendarme de Saint-Tropez». Слухаем «Марш де жандарм». Так, было весело.
Было вельмі весела, але вельмі паступова весялосць пачынала сыходзіць. Над краінай сталі зацягвацца хмары. І гэта былі далёка не дажджавыя хмары. Ужо ў кастрычніку 1925 года на пленуме ЦК КПББ пільныя партыйцы, занепакоеныя поспехам беларусізацыі, з трывогай адзначалі рост у Беларусі нацыянал-дэмакратычных настрояў. Нацдэмамі называлі тых, хто нацыянальныя інтарэсы ставіць вышэй за класавыя. На гэта яшчэ інтэлігенцыя асаблівую увагу не звяртала. У сакавіку ж 26-го года на старонках газет ужо пачынае сігналізавацца такая тэза, што нацыянал-дэмакратызм крышталізуецца і трэба прымаць меры. І зноў мала хто з беларускай інтэлігенцыі на гэта звярнуў увагу. Але наступае канец 28-го года. Из тых газет, са звязды, з Савецкай Беларусі, з Чырвонай змены, усе гэтыя газеты Янка Маур выпісываў. Дык вось, з гэтых газет ён даведаўся шмат чаго непрыемнага. Хмары небяспекі, напрыклад, навіслі над яго хростным бацькам у літаратуры Змітром Жылуновічам. У пятніцу, 7 снежня 28 года газета «Звязда» апублікавала артыкул сакратара ЦК КПББ Васілевіча аб нацыянал-дэмакратызме ў культурным будаўніцтве. У гэтым артыкуле Жылуновіч стаў адным з галоўных аб'ектаў крытыкі. Праз год Жылуновіча ўсё больш настойліва пачынаюць называць адным з найбольш актыўных нацдэмаў. Неўзабаве ён пройдзе партыйную чыстку, у выніку будзе звольнены з усіх кіруючых пасад і пяройдзе працаваць на завод. Так, у жыцці Жылуновіча, гэтага караля проста, гэтага адно з самых важных пісьменнікаў, культурніцкіх дзеячоў 20-х гадоў наступае чорная часіна. Янка Маур глядзіць на гэта з вялікім непакоем. Мала таго, пачынаюць падвяргацца рэпрэсіям і многія маладыя беларускія пісьменнікі. У суботу 7 снежня 29 года Савецкая Беларусь радасна паведамляла, што нацыянал-дэмакрат і кулацкі падгалосак Міхась Зарэцкі, які пісаў творы шкодныя для партыі, выключаны з яе шэрагаў. І за што ж Зарэцкага выключаюць? Выключаюць толькі за тое, што ён быў адным з падпісантаў ліста, у якім гаварылася пра тое, што ён выходзіць з Беларускага дзяржаўнага універсітэта, што не будзе там вучыцца, таму што ў Беларускім дзяржаўным універсітэце амаль што ўсё выкладаецца па-расейску, што там не паважаюць беларускага пісьменніка. Вось за гэта яго і выключылі з партыі. У сераду 20 сакавіка 29 года быў арыштаваны Алесь Дудар, які незадоўга да гэтага склаў антыкрэмлёўскі верш «Пасеклі край наш папалам». Алесь Дудар быў прысуджаны да 3-гадовай высылкі ў Смаленск. З друкарскай машыны зняты і знішчаны зборнік ягоных вершаў «Чырвоная сталіца». Так, Алесь Дудар быў першы пісьменнік, першы савецкі беларускі пісьменнік, якога арыштавалі. І для ўсіх гэта быў трывожны званочак. Многія разумелі, што гэта толькі пачатак. Пачынаюць аднаго арыштоўваць, другога, трэцяга. Іншых пісьменнікаў як быццам бы не чапаюць, але актыўна лаяць іх у газетах. Янку Маура пакуль таксама не чапаюць. Вось, пачынаецца адбывацца партыйная чыстка. Пачынаецца паступова набываць сілу тое, што затым у 30-м годзе перарасце ў масавыя рэпрэсіі. Гэта ўсё набывае сваю паступова д'ябальскую моц, як быццам бы гэта нерэальнасць, як быццам бы гэта твор Эдварда Грыга «У пячоры горнага караля».
Янка Маур разумее, трэба дзейнічаць. І вось, у 29-м годзе, калі адбываюцца партыйныя чысткі, калі арыштоўваюць Алеся Дудара, калі выганяюць з партыі Міхася Зарэцкага, калі здзекуюцца ў шматлікіх артыкулах над Змітром Жылуновіча, наш герой піша новую, унікальную для сябе і унікальную для нашай літаратуры аповесць. Цяпер ужо тут дзеянне адбываецца не ў некай там экзатычнай рэвалюцыйнай яве, і нават не ў не меней экзатычнай канібальскай Новай Гвінеі, не дзе-небудзь там, далёка, і не дзейнічаюць там злыя капіталісты. Не. Дзеянне яго твора пачынаецца ў Беларусі, а галоўнымі героямі выступаюць не першабытныя людзі ці крыважэрныя акулы з кракадзіламі. Не. Іх ягонымі героямі выступаюць простыя, смелыя піянеры, два хлопцы. І, што цікава, ён упершыню паказвае хлопчыкаў не ахвярамі, іх ніхто не есць, іх ніхто не знішчае, а смелымі, упэўненымі людзьмі, якія могуць здзейсніць нешта незвычайнае, якія могуць здзейсніць нейкі сапраўдны цуд. І гэтыя піянеры унікальныя. Яны не любяць хадзіць на розныя сходкі, яны не любяць спяваць розныя рэвалюцыйныя песні, гімны. Іх гэта не цікавіць. Іх цікавіць іншае. Ёсць пекла ці няма? Вось што іх цікавіць. Яны хочуць трапіць у пекла і паглядзець, якое яно на самай справе. Гэты твор выйшаў у канцы 1929 года. Калі неўзабаве пачнуцца ўжо масавыя арышты беларускіх пісьменнікаў, пачнуцца масавыя высылкі, будуць першыя самагубствы, калі Янка Купала сабе ўзрэжа жывот, а Ігнатоўскі сябе заб'е. Дык вось, хутка пачнецца той час, калі пытанне, ці ёсць сапраўднае пекла, будзе наіўным пытаннем, бо пекла будзе ўжо ў нас на зямлі. І менавіта ў гэты час выходзіць адзін з самых дзёрзкіх, адзін з самых творча нечаканых твораў Янкі Маура, які ён так і называе «Пекла». Гэта быў вельмі смелы погляд на нашу рэальнасць. Гэта быў погляд на нашу рэальнасць, атулены новым для нас жанрам антыутопіі. Янка Маур здолеў тут паказаць усё тое, чым жыла, хварэла ў той момант нашая краіна, на што спадзяваліся, чаго баяліся нашыя людзі, пра што яны нават баяліся марыць. Дык вось, гэты твор быў унікальны тым, што два героі, два піянеры сапраўды вельмі хочуць пабачыць пекла. Яны пытаюць ва ўсіх, дзе пекла, дзе знайсці пекла. Спярша яны бачаць папа і кажуць: «Слухайце, бацюшка, пакажыце нам дарогу ў пекла». Бацюшка ад іх уцякае, кажа: «Ідзіце нехрысці вон». Затым яны ідуць у адну вёску. Яны думаюць, што ў вёсцы ёсць нейкія старадаўнія бабы-шаптухі, яны ж нешта могуць падказаць. І адзін дзядзька ў вёсцы сапраўды кажа: «А ідзіце вы ў тую крайнюю хату, там жыве баба-шаптуха, яна ўсё раскажа». Яны ідуць у гэтую хату. Баба-шаптуха, конечно, адразу ім нічога не гаворыць, кажа: «Ой, унучкі, перакусіце, выпейце, паешце, кладзіцеся спаць, бо ўжо позна». Яны кладуцца спаць, але не спяць. І гэтая бабка гаворыць свайму дзеду: «Вось жа ж нейкія дзівакі, гэтыя піянеры, нейкія нехрысці, пекла ім падавай, у пекла яны хочуць, але я ім не скажу, дзе пекла». А дзед у яе пытае: «А ты хоць сама ведаеш, дзе пекла?» «Ну, конечно, я ведаю. Трэба ісці ў наш гэты лес, спярша налева, затым направа, зноў налева, зноў направа, выходзіш на паляну, 5 крокаў управа, 16 крокаў улева, 13 крокаў проста, выходзіш на палянку такую, там стаіць вялікі дуб, у дубе дупло, і роўна о 12-й ты павінен трапіць гэтае дупло, сава павінна правухкаць 12 разоў сваю і тады вароты адчыняюцца, і ты ляціш проста ў гэнае самае пекла. Але я ім пра гэта не скажу», — сказала бабулька. І ўсё. Бабулька легла спаць, бо рано ўставаць, трэба парасяці даць, карове даць, і сена накасіць, і ў печы запарыць. Дзед заснуў стомлены. А піянеры не спяць. Дачакаўшыся, пакуль засне бабуля, пакуль засне дзядуля, яны ціхенька-ціхенька ўстаюць, ідуць у лес, у змрок, ужо цёмна, але яны не баяцца, яны смелыя. Ідуць, як сказала бабуля, налева, направа, направа, налева, налева, направа, 6 крокаў туды, 16 крокаў туды, проста 13 крокаў. Рэальна дуб стаіць з дуплом. Без адной хвіліны 12 яны заходзяць у гэтае дупло, сава паспявае хутка сказаць ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Партал адчыняецца, яны падаюць у пекла проста ў раку Стыкс.
А як мы ведаем, калі жывы чалавек трапляе цалкам у раку Стыкс, тады ён становіцца бессмяротным. І вось ужо нашыя героіны бессмяротны, ім не страшна нічога. І яны пераплываюць на лодцы Харона ў гэнае самае пекла і глядзяць, што там адбываецца. Дык вось, не так даўно мы з вами чыталі твор Францішка Аляхновіча «Капцюрок ГПУ». І ведаеце, калі я недавно перачытываў пекла, яно мне вельмі нагадывала гэтыя капцюры. Глядзіце самі, што такое пекла паводле Янкі Маўра. Гэта такая зона, з якой ты не ўцячэш, куды ты трапляеш ні за што, таму што большасць так званых грэшнікаў гэтай аповесці, яны не вінаватыя. Іх туды адпраўляюць па этапу ў цялятніках. Вось, і затым кожны атрымоўвае сваю пакуту, бясконцую колькасць разоў. Хтосьці ў котле, хтосьці яшчэ ў чым-небудзь. І пакутаюць і грэшнікі, і пакутаюць і чэрці. Усе пакутаюць, простыя чэрці, простыя грэшнікі. Адная пакута, бясконцая, без ніякай надзеі на некае прасвятленне. І толькі жыруе Люцыпар і ягонае палітбюро. Прабачце, ягоныя чэрці-прыспешнікі. Вось хто толькі жыруе, разумееце? Гэта абсалютная метафора тагачаснага Савецкага Саюза. Гэта геніяльнае прадбачанне таго, што будзе адбывацца масава ў 30-е гады. І вось нашыя піянеры, яны разумеюць, трэба дзейнічаць. І яны падымаюць бунт. Яны падымаюць бунт супраць Люцыпара. Яны падымаюць бунт супраць ягоных стаўленнікаў. Яны падымаюць і грэшнікаў, падымаюць і простых чарцей. І самае цікавае, адбываецца перамога. Люцыпара выкідаюць, чарцей выкідаюць, і пекла. Упершыню у літаратуры пекла становіцца не зонай пакуты, а зонай свабоды, зонай дэмакратыі. Это становіцца вольная, незалежная краіна. Вось што адбываецца ў аповесці пекла. Задаволеныя піянеры вяртаюцца да хаты. Вось пекла вольнае і ўсеагульнае шчасце, прынамсі на старонках пекла. Наступны чацверак мы вам раскажам, як пасля такой смелай аповесці далей развіваўся творчы лёс і ввогуле, як далей жыў Янка Маўр, як гэты твор ацаніла пільная крытыка, як на яго глядзела НКВД, і як ён змог уратавацца ад рэпрэсій, што з ім было пасля. Усё гэта вы даведаецеся ў наступным творы, у наступнай серыі 3. Вось, а з вами працавала спадарня Алена Баярова. Скажите что-нибудь. Да побачення. Да побачення. Цудоўны Даніэль за пультам гукарэжысэра і я, Васіль Дранько-Майсюк. І зараз все мы не спім. Зараз прагучыць песня гурта Black Sabbath, напісаная ў 1980 годзе, якая называется Heaven and Hell. Небо і пекла. Што мы выбираем? Добро ці зло? Янка Маўр выбраў, жывучы ў пекле, выбраў бок добра. Які выбор зробім мы? Да побачення!